і пераплылі праз марскія хвалі ў краіну Геразэнскую. І калі выходзіў Ісус з лодкі, адразу ж з магіл да яго выбег чалавек, апанаваны нячыстым духам, які меў жыллё ў магілах, і ніхто не мог яго звязаць ланцугамі. Бо звязаны і кайданамі, і ланцугамі рваў часта ланцугі і разбіваў кайданы, ды ніхто не мог яго ўтаймаваць. І ён заўсёды ўночы і днём у магілах і гарах крычаў ды біў сябе камянямі. І, здалёк бачачы Ісуса, прыбег і пакланіўся яму. І, крычучы моцным голасам, кажа: «Што табе да мяне, Ісус, сын Бога ўзвышняга? Запрысягаю Богам, каб мяне не мучыў». Бо ён казаў яму: «Выйдзі дух нячысты з чалавека». І пытаўся ў яго: «Якое тваё імя?» І кажа яму: «Маё імя Легіён, бо нас многа». Ды прасіў яго вельмі, каб не выганяў яго прэч з краіны. А там на гарах пасвіўся вельмі вялікі статак свінняў. І дэманы прасілі яго, кажучы: «Пусці нас у свінняў, каб маглі мы ў іх увайсці». І дазволіў ім, і, выйшаўшы, духі нячыстыя увайшлі ў свінняў. І амаль 2000 статак з вялікім імпэтам з касагора кінуўся ў мора і патануў. Тыя ж, што пасвілі яго, паўцякалі і абвясцілі гэта па горадзе і вёсках, дык прыйшлі паглядзець, што здарылася. І прыйшлі да Ісуса і бачаць таго, што быў апанаваны дэманам, як ён сядзеў адзеты пры здаровым розуме, таго, у якім быў легіён, і спалохаліся. І тыя, што бачылі, расказалі ім, што сталася з тым, які меў дэмана і пра свінняў. І пачалі яны прасіць Ісуса, каб адышоўся ад іх межаў. І калі Ісус уваходзіў у лодку, пачаў яго прасіць той, што быў апанаваны дэманам, каб яму застацца пры ім. Але Ісус не прыняў яго і гаворыць яму: «Ідзі да твайго дома і да тваіх, і раскажы ім, што ўчыніў Господ з табою, і як злітаваўся над табой». І ён пайшоў і пачаў абвяшчаць у Дэкапалю, што ўчыніў яму Ісус, і ўсе дзівіліся. І калі пераправіўся Ісус у лодцы праз мора, сышоўся да яго вялікі натоўп, і ён быў каля мора. І прыйшоў адзін з начальнікаў сінагогі імем Яір, і, убачыўшы Ісуса, паў да ног яго, і вельмі прасіў яго, шмат кажучы: «Дачка моя канае, прыйдзі, ускладзі на яе руку, каб паздаравела і жыла». І Ісус пайшоў за ім, і велізарны натоўп ішоў за ім, і націскаў на яго. І адна жанчына, якая была хворая на крывацечу аж 12 гадоў, якая шмат нацярпелася ад усякіх лекараў і ўсю сваю маёмасць патраціла, ды нічога не дабілася, але яшчэ горш чулася, калі пачула пра Ісуса, падышла ў натоўпе ззаду і дакранулася да яго адзення. Бо яна казала: «Калі толькі дакрануся да яго адзення, паздаравею». І зараз жа перасох струмень крыві яе, і адчула на целе, што паздаравела ад хворасці. І Ісус, адразу адчуўшы, што моц, якая ў ім была, выйшла з яго, звярнуўшыся да натоўпу, гаварыў: «Хто дакрануўся да адзення майго?» Вучні яго казалі яму: «Бачыш, як натоўп ціснецца, і кажаш: хто дакрануўся да мяне?» Але ён азіраўся вакол, каб пабачыць тую, якая дакранулася да яго. Жанчына ж, баючыся і дрыжучы, ведаючы, што з ёй сталася, падышла і пала перад ім і сказала ўсю праўду. І Ісус сказаў ёй: «Дачка, вера твая выратавала цябе. Ідзі ў супакоі
і будзь аздароўлена ад хваробы тваёй». Калі яшчэ Ісус гаварыў, прыходзяць да начальніка сінагогі, кажучы: «Дачка твая памёрла, нашто яшчэ турбуеш настаўніка?» Ісус жа, як толькі пачуў сказанае слова, гаворыць начальніку сінагогі: «Не бойся, толькі май веру». І не дазволіў нікому ісці за ім, адно Пётры, Якубу і Яну, брату Якуба. І прыходзяць у дом начальніка сінагогі, і бачаць роспач, і плач, і галашэнне вялікае. І, увайшоўшы, гаворыць ім: «Чаму сумуеце і плачаце? Дзяўчынка не памёрла, але спіць». І смяяліся з яго. Ісус жа, адправіўшы ўсіх, бярэ з сабой бацьку і маці дзяўчынкі і тых, што з ім былі, і ўваходзіць туды, дзе ляжала дзяўчынка. І, узяўшы за руку дзяўчынку, гаворыць ёй: «Таліта кум», што значыць: «Дзяўчынка, табе кажу, устань». І зараз жа ўстала дзяўчынка і хадзіла, а было ёй 12 гадоў, і ўсе дзівіліся з дзіва вялікага. І наказаў ім сурова, каб ніхто аб гэтым не ведаў, ды сказаў, каб далі ёй есці.